Всем прывітанне. Гэты выпуск прысвечаны масленицы. Масленица – гэта старадаўняе свята развітання з зімой і сустрэчы вясны. У розных мясцовасцях краіны свята насіла іншыя назвы – загавіны, запусце, папелец, аўлассе. Падрыхтоўка да свята пачыналася загадзя. Гаспадыні старанна прыбіралі дом і двор, гатавалі святочныя стравы. Але самым галоўным атрыбутам свята былі бліны. Нашы продкі шанавалі сонца як бога, і адтуль пайшла традыцыя печы круглыя аладкі, якія нагадвалі сонца. Пазней іх сталі замяняць блінамі. У Беларусі папулярны не толькі тоўстыя пшанічныя бліны, якія таксама называюць аладкамі, але і тонкія наліснікі, якія прыйшлі з Польшчы ў 19 стагоддзі. Раней бліны мелі свае асаблівыя назвы. Аўсяныя бліны называлі цадавікі або цадаўні, і яны калісьці былі важнай часткай традыцыйнага рацыёну. Акрамя таго, існавалі сачні, тоўстыя бліны з хлебнага цеста, якое яшчэ не падышло. Яны ўяўлялі сабой нешта сярэдняе паміж блінамі і хлебам, і ў свой час лічыліся характэрнай рысай беларускай кухні. Яшчэ адна цікавая страва – чачоха, якая была чымсьці сярэднім паміж аладкай і пшанічным бліном, а бліны з грачанай мукі называлі грачаннікамі. На масленіцу ў першыя 2-3 дні пяклі жытнія, аўсяныя і ячменныя бліны, а крыху пазней бліны з грачанай мукі. Бліны звычайна пяклі без дрожджаў, з выкарыстаннем закваскі. Пазней пачалі дадаваць соду, а ў якасці асновы выкарыстоўвалі сыроватку, кефір або смятану. Бліны елі з летнім або пятроўскім тварагом, які пераціралі соллю і залівалі гарачым маслам, які захоўваўся да самай масленіцы. Больш бедныя людзі выкарыстоўвалі канаплянае масла. Масленица закончывалася запускамі на малако, якія наладжваліся ў нядзелю. У гэты дзень вячэра складалася з адных малочных страў – сыру, масла, тварагу з малаком. У старажытнасці гэтае свята зводзілася да разнастайных абрадавых дзействаў, якія затым перайшлі ў традыцыйныя народныя звычаі і абрады. Некаторыя з іх, як мы бачым, захаваліся да нашых дзён. На маім канале вы можете знайсці відэа з прыгатаваннем бліноў, ад класічных да бульбяных і з прыпёкам, а таксама чачоху, якую я ўжо згадваў. А некалькі новых відэа чакайце ў бліжэйшы час, а на сёння гэта ўсё. Пакідайце каментары, ставце падабайкі, падпісвайцеся і дзеліцеся гэтым відэа. Да сустрэчы!